Лукашенко наведаў чарговую пацёмкінскую вёску, прадпрыемства «Кідматэк», якое штампуе стралковую зброю. Цяпер уже цалкам беларускую, як запэўніваюць прапаганда і самі менеджеры ў пагонах. Што сабой уяўляе гэты айчынны тэхналагічны шэдэўр – аўтамат ВСК-100 с индексом Б. Вот это охотничий карабин «Вепрь», который выпускает концерн молот-оружия «Вятские поляны». Взяв его за основу, мы извлекли отсюда ударно-спусковой механизм, шептал одиночного огня. Он стрелял одиночным патроном, и магазин был только на 10 патронов. Мы все это отсюда, как по-русски говоря, выбросили, поставили свой ударно-спусковой механизм, шептала автоматического огня, магазин на 30 патронов, и получился вот такой автомат ВСК-100. То бок, нашы збраевікі ўзялі ў расійцаў паляўнічы карабін і паставілі ўнутранасці аўтамата Калашнікава. Толькі вось няўдача. Грамадзянскі карабін «Вепр» успадкаваў ад ручнога кулямёта Калашнікава вагу, амаль на кілаграм большую за звычайны аўтамат гэтага брэнду. Так што ВСК-100 атрымаўся цяжкім як кулямёт, а тэмп стральбы і ёмістасць магазина такімі ж, як у расійскага АК. Аднак для Лукашэнкі гэты Франкенштейн – трыумф диктатуры. Люди веками это делали, россияне и прочее. А они при демократической диктатуре смогли изготовить это в течение короткого промежутка времени. Молодцы, сделали здорово. Не думаю, что это дороже обошлось, чем кто-то там делал. Тоже диктатура, очень важна. На гэтым спіс хібаў новай зброі не заканчваецца. Да яго прымацавалі сучасную планку Пікаціні для мацавання оптыкі. Аднак месца для планкі выбралі няўдала, на рухомай частцы ствольнай коробкі. Акрамя таго, вайскоўцы падчас выпрабавання скардзіліся на саму ствольную коробку. Праз вагу яна пастаянна адшчоўквалася, што пры прыцэльнай стральбе магло прывесці да непрыемных наступстваў для байца. Гэта ўжо не выпрабавальныя узоры. Аўтамат прыняты на ўзбраенне і пайшоў у серыю. Приняли на вооружение. Это значит, проверили, постреляли, пристреляли, притом разные, не только в армии. Это же и спецслужбы. И внутренние войска, и спецслужбы. И служба безопасности и так далее. Мы к этому относимся трепетно. Особенно я. Мне по этим вопросам все докладывают. Да, надо постоянно совершенствовать, доводить до ума, но раз принимаем на вооружение в вооруженных силах Беларуси, значит, это чего-то стоит. И министру я всегда говорю, смотри, критикуй, ломай, кроши, когда первые образцы создаем, но ни в коем случае не принимай какую-то лажу, как военные говорят. На базе новой платформы плануюць выпускаць снайперскія вінтоўкі, ручныя кулямёты і не толькі. Лукашенко двойчы падчас сустрэчы прапаноўваў збраевікам прыдумаць айчынны гранатамёт. Як вядома, з гэтым відам зброі у беларускага дыктатара асаблівыя адносіны. Гранатамётны прицел, массовый Я прицел. гранатометчик. Вот. Лукашенко усур'ёз разлічвае на экспартны поспех нового беларускага аўтамата. Вядома, што ўжо ажыццяўляліся пастаўкі ВСК-100 у Пакістан у 2019-2020 годах, а таксама 400 аўтаматам годам пазней для патрэб пакістанскай паліцыі. Акрамя таго, у 2021 годзе у Інданезіі марская пяхота выпрабоўвала наш аўтамат, адаптаваны пад натаўскі патрон, але інфармацыі пра экспартную здзелку не з'явілася. Пра іншых заказчыкаў можна пачуць паміж радкоў. Это великое дело. Особенно, если вы это окупите за счет экспорта. Не только поставляя в силовые структуры, но и за счет экспорта. Вы это делаете. Молодцы. Пока ничего не могу сказать. Лёс беларускага экспарту часта залежыць не ад якасці прадукцыі, а ад гарызантальных сувязяў чыноўнікаў за мяжой, асабістых адносінаў з замежнымі палітыкамі, адказнымі за знешнія закупкі. Асабліва гэта тычыцца абароннай галіны. Таму цалкам магчыма, што падарунак з намёкам аўтамат ВСК-100 Б, прэзентаваны лідару Паўночнай Карэі падчас саміту ў Пхеньяне, быў задуманы як маркетынгавы ход для прасоўвання яго на знешніх рынках.